Фільм распавядае гісторыю, якая пачалася яшчэ ў пачатку 20-го стагоддзя. Гісторыю ўкладу нашай краіны, землякоў і навуковай супольнасці ў развіццё беларускай космонавтыкі. Космос – это не только белорусские космонавты, наша большая четверка, как мы сейчас уже говорим, а это еще достаточно большой, скрытый от публичного взора пласт научно-исследовательских разработок и людей, которые их делают, потому что космические технологии – это самые прогрессивные технологии в мире. И вот об этом рассказывает новая работа. Здымкі фільма доўжыліся каля паўгода. Прэм'ера прымеркавана да дня першага палёту чалавека ў космас, які ў рэспубліцы адзначаюць 12 красавіка. Человек должен выходить в космос, он должен осваивать околоземное пространство, он должен осваивать Луну, наверное, в будущем планеты Солнечной системы. То есть выход человечества в космос – это закономерный этап развития самой человеческой цивилизации. На сённяшні дзень Беларусь уваходзіць у спіс касмічных дзяржаў. Прарыў краіны – справа тысяч людзей, якія прысвячаюць жыццё адкрыццю новых гарызонтаў.